У гэты прыгожы вясновы час 100 гадоў таму нарадзіўся выдатны мастак Барыс Аракчеяў. Радыё Марыя завітала ў творчую майстэрню ў цэнтры Мінска, дзе мастак працаваў паўстагоддзя. Пра унікальнасць і моц творчасці Барыса Аракчеева расказвае мастак і паэт Рыгор Сітніца. Спадар Рыгор, ці можам мы мастака Барыса Аракчеева назваць класікам беларускага мастацтва? Можам, безумоўна. Хоць бы таму, што 100 гадоў прайшло, і мы бачым, што гэты мастак ані не згубіўся ў сучаснай мастацкай прасторы, а наадварот ён сцвердзіў сябе назаўсёды, прынамсі у межах беларускага выяўленчага мастацтва, без яго ўжо ніяк не абыдзешся, і таму лёгка мы нікога не пакрыўдзім і яго не панізім. Мала таго, класік гэта яшчэ і той, хто шмат ахвяраваў сябе дзеля вучняў. Класік гэта яшчэ і той, хто на каго азіраліся іншыя мастакі, а на яго азіраліся. У той час, я добра памятаю, калі мы былі студэнтамі, то добра азіраліся. Поэтому, а чаму ён выкладаў, калі выкладалі класікі Віктор Грамыка, Майданцых, Барыс Аракчеев, Пётр Кругалев, Суховерхов. Это все люди, Натан Воронов, это все люди, якіх мы лёгка называем класікамі. Так што так. Барыс Аракчеев нарадзіўся ў 1926 і адышоў у вечнасць у 2013 годзе, а гэта цэлая гістарычная эпоха. Ці можам сказаць, што вось асноўныя падзеі гэтай эпохі адлюстраваны ў творчасці мастака? Я зараз буду разважаць, таму што ёсць мастакі, якія ўсё жыццё малявалі краявіды, і праз гэтыя краявіды таксама эпоха сябе вызначыла. І Барыс Аракчеев маляваў не толькі краявіды, хаця як выбітнейшы мастак ён сцвердзіўся менавіта ў краявідзе. Для мяне былі ў яго сюжэтныя карціны, былі нават заказныя карціны, якія, скажам так, ці надта ён гарэў душой, але гэтыя тэмы адлюстраваліся таксама. І, канешне, безумоўна, мы можам ваенная тэма, даваенная тэма, пасляваенная, это все праходзіла в яго творчасці, так што, канешне. Тут, калі ты мастак, то ты не схаваешься нават у краявідзе ад этой эпохі. Яна ўсё роўна цябе дагоніць, зачэпіць. І калі ён рабіў свае краявіды у, скажем так, у стылістыцы суровага стыля, это 60-е, сярэдзіна 70-х, это вот вам і эпоха. І мы можам згадаць дзесяткі-два мастакоў, ён цалкам впісваецца в тую кампанію і, канешне, безумоўна, нават праз краявід. Творчасць Барыса Аракчеева тэматычна разнастайная, але прашу вас выдзеліць 3 тэмы, якія вось можна назваць візітоўкай творчасці. Візітоўка – это найперш краявід, безумоўна. Чаму? Я нават не буду называць 3, я одну назову і патлумачу чаму. Калі чалавек здолеў стварыць аўтарскі краявід, то гэта вельмі круто. Чаму? Вот я называю імёны. Белынскі Біруля, так, Віталь Цвірка, Віктор Грамыка, Мікалай Казакевіч, пасля Алейнік, это з Гомелі. Людзі, нават вот Батальёнак Ягор. Там, дзе мы адразу бачым, хто аўтар этого краявіда. Яшчэ можам Петра Данелію з Брэста згадаць, Вашченко, адразу бачна, што это краявід Вашченкі, Барановскі Анатолій, адразу бачна, а пасля Барановскага яшчэ 5-6 чалавек, але ўсё ж Барановскі. Поэтому, канешне, ён абсалютна вызначыўся, чалавек, які стварыў аўтарскі краявід. Звычайна, вы зразумееце, краявід – это вот пішем этюд. Этюд застаецца этюдам.
А калі б чалавек узняў краявід да тэматычнай карціны, то, конечно, это абсолютно, я кажу, человек цвердзіў сябе, бо мало кому это удаецца. Я вот, правда, назваў десяток беларускіх мастакоў. Это выдатна, што ў нас ёсць людзі. Мы ж Грамыка адразу бачым. Грамыка. Там Барановскі, Барановскі. Можна не падыходзіць, можна за 20 метраў, да якіх 20, за 50 метраў ужо сказаць, хто гэта стварыў. І ў Аракчеева мы хадзілі школьнікамі, студэнтамі паглядзець на гэтыя суровыя, эпічныя краявіды. І пасля зноў-такі этюд – это песенька, удалая ці неудалая. А стварыць у краявідзе паэму, а стварыць у краявідзе сімфонію могуць толькі вельмі сур'ёзныя мастакі. А ў яго это адбылося. І паэма, і сімфонія. Ну, вось вы кажаце, адразу бачна. Як мне адразу ўбачыць, што гэта стылістыка, аўтарская стылістыка. Зрэшты, зноў-такі, калі аўтарская стылістыка ёсць, значыць, ёсць мастак. Калі яе няма, значыць, штукар, рамеснік, ён можа быць выдатным рамеснікам, нават майстрам, а мастак – это что-то вышэйшае. Это там, дзе чалавек сваю мастацкую праўду сцвердзіў. Мастак звычайна стварае сваю рэальнасць. Нават з той рэальнасці, якую ён бачыць і перадае на палатне, ён стварае сваю рэальнасць, бо лепш за Господа Бога мы не намалюем. Всё, што ён намаляваў, мы толькі псаваць умеем, это так. Але мастак, калі ён мастак, калі ён развіваецца, а развіваючыся ён заўсёды сумняваецца, это абавязковае. Это ці пісьменнік, ці кампазітар, ці жывапісец, это заўсёды так, таму што не бывае так, што чалавек сеў і едзе па гэтых рэйках і самазадаволены, і ўсё здорава. Так не бывае. Так не можа быць у мастацтве. І калі яму ўдалося стварыць свой сапраўды стыль аўтарскі, а яму ўдалося, значыць, мастак, не сумняваемся, што это мастак. На працягу вось гэтага мастацкага шляху ці пошукі адбываліся, вы ўжо сказалі, што так, а ці можна назваць яго мастаком-эксперыментатарам? Напэўна, прынамсі у межах беларускага мастацкага дыскурса можам, таму што вось гэтыя суровыя краявіды, дзе ён проста ляпіў, яны амаль як скульптурныя. На той час это глядзелася абсалютна эксперыментальным мастацтвам, это ўспрымалася. Я дапускаю, што можа быць, не ён это адкрыў, таму што былі там Владимирская школа, вот я могу назвать там Юкин, Бритов, Кокурин, это мастаки, которые абсолютно свою стварылі сімфонію, вельмі каларыстычную, яркую і таксама нагружаную, грувасткую. Але ў межах нашага мастацкага дыскурса ягоныя вот гэтыя спробы, калі на холсте вісіць просто это камякі, і это працуе, это вельмі здорово працуе, то, конечно, ён тады выглядаў даволі авангардова, скажем так. І это абагульненне, это ж не просто вот я што бачу, то пяю, скажем, песня Акына, да? Нават калі ты хораша бачыш і хораша перапяваеш убачанае, это яшчэ не мастацтва. Это твоя рэакцыя на тое, што ты бачыш. А праз убачанае стварыць сваю мастацкую праўду, праспяваць сваю песню, каб яе пачулі, запомнілі і самі пачалі табе падпяваць. Так і ёсць, у яго это атрымалася. Раскажыце пра свае асабістыя ўражанні, ўспаміны, пра свае асабістыя кантакты з мастаком. Кантакты пачаліся асабістыя ў 1976 годзе. Для маладых людзей это нейкі 18 стагоддзя. Калі мы вучыліся з Алёнай, Алёна прыйшла да нас у клас, і мы пасябравалі, і мы хадзілі дадому на эту залатую горку ў кватэру. І ён прыходзіў, Аксанка там малая яшчэ была, вельмі хацела нас уразіць і падабацца, а мы ўжо дарослыя,
хлопцы былі. Скажем нашим слухачам, хто такія Алёна і Аксанка, бо яны ж не ведаюць. Дочкі Барыса Аракчеева. Ну і, канешне, калі мы ўпершыню, а ён яшчэ ж тады, ну, колькі там, 50 гадоў, а мо і меней было, вот, вельмі добразычлівы чалавек адразу. Вот это мяне это не здзіўляе, але і здзіўляе, таму што чалавек, які бачыў вайну, адчуў вайну, ён не тое, што не злобіўся, ён застаўся неверагодна добрым чалавекам, неверагодна добразычлівым чалавекам. Ты адразу адчуваеш, это як энергію ты адчуваеш. Она дадатная, дарэчы, вот у маім жыцці, ну я, здаецца, з усімі магу кантактаваць, но ёсць пару чалавек, з якімі адразу хацелася развітацца. Яны мне нічога і кепскага не рабілі, але вось і яны, напэўна, не кепскія людзі, я не магу іх кепскімі назваць. Ну вось гэтая энергія, якая цябе проста адштурхоўвае, ты не хочаш далей. А гэты чалавек быў вельмі абаяльны, прыцягальны і, канешне, уражанне ад яго ў мяне такімі засталося. Надзвычай добры чалавек і мастацтва ў яго надзвычай добрае, пазітыўнае. А вот ці ўплывае гэта дабрыня, чалавечнасць на мастацтва? Безумоўна, канешне, мы это бачым. Я мог бы зараз прыводзіць адмоўныя прыклады, калі чалавек, які хацеў быць неверагодна модным, неверагодна, ён даволі даравітым быў чалавекам, але у пагоні за модай, за папулярнасцю, за еўрапейскасцю, за сучаснасцю чалавек настолькі насыціў свае творы адмоўнай энергіяй. Я ведаю, пра што я гавару, таму што адна сям'я ледзь выжыла, купіўшы карціну, пакуль дактары не параілі прыберыць гэты твор. І такое бывае. Разумееце? Таму я сам хаджу па выставах, не мінаю, і я бачу тыя творы, якія мяне прыцягваюць, я бачу энергію твора. Гэта які мастацкі тэкст нейкі чытаць ці музыку слухаць. Мы ж адчуваем, музыка самае абстрактнае мастацтва, і мы бачым, што нас уцягвае і прымушае это слухаць, а што мы слухаць не хочам. Так што это вельмі важна, уплываем. Характар чалавека, тэмперамент чалавека, ну, скажам, вельмі розныя мастакі, напрыклад, Майданцых і Барыс Аракчеев, абодва выдатнейшыя мастакі, ну там зусім іншы тэмперамент. Там неверагодна, я не магу уявіць, каб вот Аракчеев раптам рабіў такое, што рабіў Данцых. Это не значыць, што Данцых ці Аракчеев дабрэйшы, але это розныя энергетыкі, розныя псіхалогіі, поэтому рознае мастацтва, это вельмі важна. Значыць, мастакі гэта нейкія асаблівыя людзі, якія могуць перадаваць свой унутраны свет, энергію ў часе. Ну, напэўна, мастака, у чалавека няма, мастак, то застаецца, і энергія яго не застаецца, так? То есть это акумулятор, фактычна, ад якога можна падсілкоўвацца. Цуд, канешне, вот вам працяг жыцця, і кажуць, мастак не памірае. На вас асабіста творчасць Барыса Аракчеева ўплывала? У сэнсе, ну, я вучыўся на графіцы, у мяне зусім іншая і псіхалогія, і ўнутраны стан. Я не скажу, што я хацеў быць нейкім падобным. Это зусім другая школа, і нейкага там прынцыповага уплыву на мяне, як на штукара, скажам, як на майстра, я это не сказаў бы. Іншая справа, што уплывала ўсё ў тым ліку, уплываў той кантэкст, у якім мы развіваліся. Это вельмі важна. Мы былі і школьнікамі, пасля студэнтамі, і мы ішлі на выставы, і мы чакалі, а што на гэты раз Вашченка, а што Шчемялёв, а што Аракчеев, а што Данцых. Мы ішлі паглядзець на асобы і на іхнія творы. Зараз я іду і не чакаю. Іду і іду. І бачу, што я мала чаго страціў, не чакаючы. Таму што рынок, хаця вот я кажу это, і трэба зазначыць, што ім пашчасціла, бо на той час
дзяржава удзяляла велізарную увагу развіццю мастацтва. Не напісаў бы зараз Данцыг пяціметровае вяселле партызанскае, не напісаў бы. Яны бы пісалі таксама нейкі метр, полтора, трэба выжываць. І вот так вот просто пісаць, а пасля складзіраваць у майстэрні, а на той час былі дзяржаўныя заказы, вельмі сур'ёзныя. Мастакі былі, дарэчы, калі мастак, это не значыць, што мастак быў закаваны ў гэты заказ. Закоўваўся той, хто ад пачатку быў закаваны. Але ў 60-х, 70-х, 80-х годах той, хто вольны, той быў вольным. І Шемялёў быў вольны ад студэнцтва, асабліва першы перыяд мне яшчэ больш падабаецца суровы стыль. І Вашченка быў вольным і больш цэльным, чым іншыя, таму што нацыянальныя яшчэ. І той жа самы Аракчееў быў вольны, ніхто быў не закаваны. Хто хацеў быць закаваным, той і быў. Як і ты, такое твоё мастацтва. Это вельмі важна. Я это разумею. Я памятаю, як я доўга мучыўся, калі я гавару пра сябе, это я кажу пра кантэкст. Калі я пасля студэнцтва доўга мучыўся, 10 гадоў, і чаму? Таму што я вельмі быў залежны ад сваіх настаўнікаў, ад вучнёўства, і я вельмі быў, ад некаторых я быў залежны, таму што яны такія былі выдатныя, і мне таксама хацелася быць, як яны, але я быў запатрабаваны, все ў мяне вельмі хораша было, я выстаўляўся, і творы купляліся музеямі, но я то адчуваў, што я хачу іншага, што это не зусім я. І доўга шукаў, 10 гадоў мне спатрэбілася, і першы, хто это заўважыў, Данцыг, які патэлефанаваў і сказаў, ты нас удзівіл, нарэшце ты. А пасля падышоў ужо ж зусім зорка на той час. Мікалай Селішчук паціснуў руку і сказаў, нарэшце тое, што ты малюеш, супала з тваёй прыродай. От это вельмі правільна. І гэта важна, зноў-такі вяртаючыся да вобраза Барыса Владимировича Аракчеева, гэта супадзенне. Стылістыка з нічога не бярэцца. Стылістыка... Ты можаш толькі, калі ты гонішся за нейкай модай, за папулярнасцю, ты можаш хапнуць у таго, но это все равно не твоё. А так, каб ты адчуў, што вось я, і калі ты яшчэ з гэтага задавальнення атрымліваеш, з таго, што ты робіш, значыць, атрымалася. А шмат у каго не атрымалася, таму што чалавек спрабаваў, ды і не знайшоў нічога. Альбо шмат хто едзе на той базе, вот яму далі, кажуць, у вучнёўстве твою базу. І чалавек не развіў яе ніяк. А от меня так научили. Ёсць такія людзі, а меня так учили. Так тебя так учили, ты і застаўся вучнем, притым троечным часцей за ўсё. Таму што калі вучань не троечны, ён адчувае патрэбу развівацца, адчувае патрэбу нешта знайсці. Вось. І гэта і сутнасць мастака. Вот, натуральна, у таго ж Барыса Владимировича людзі прыйшлі з вайны. Бедныя, галодныя, хадзілі в гэтых вайсковых шынялях доўгі час, не было нават чаго апрануць. Но жаданне то было быць мастакамі. І яны спраўдзіліся. Хіба мы маем іхнія клопаты, якія былі ў іх? То мы распешчаныя у параўнанні з імі. Там і жыць не было дзе. Яны там здымалі нейкія катухі, там у покаце спалі там на падлозе. Бо дзешавей было, разумееце, а мы, і там вады гарачай няма. Ай-яй-яй-яй-яй. На гадзіну адключылі, і ўжо мы бедныя, нешчасныя. Поэтому слава ім і паклон наш сённяшні. Я люблю этого чалавека і не пераставаў любіць. І ўвогуле тое пакаленне люблю. Таму што это яны зрабілі культуру, яны зрабілі. І я зараз проста ганаруся. Калі заходжу і думаю, вот у музеі глядзіш, хацелася этому Ізраілю Басаву трымаць сваю ноту, якая зусім не супадала з дыскурсам афіцыйным. І чалавек яе трымаў. І это трэба проста паважаць. І там быў такі Віктор Сахненко, выдатнейшы мастак. І шкада, што ён вельмі рана памёр. І вельмі я проста шкадую, што не было дзяцей, ён без дзяцей
сям'я была і няма каму паклапаціцца, каб хоць які альбомчык выдаць, таму што я бачыў прац, ну, напэўна, 15, это выключны мастак. А вось і мала хто і памятае. А все, што вот бывае выставе, думаю, боже ж ты мой, якое майстэрства, якая свая пластыка, свая мастацкая мова на той час. І, канешне, я не шмат пра каго з сённяшніх мастакоў маладых такое магу казаць. Ёсць адзінкі, это не значыць, звычайна, як я ўжо пачынаю бурчаць, як старэйшае пакаленне, пра моладзь, да ёсць цудоўная моладзь. Я сябе ў старыя не залічваю, між іншымі, недалёка яшчэ не збіраюся туды, як кажуць. Я лёгка знаходжу, абсалютна лёгка агульную мову, пачынаючы там ад 17-15 гадоў і вышэй, і мне так комфортно, мне так хораша. Я не навязваю нейкія, не навязваю, але потихоньку укладываю некие свои моральные императивы, потому что навязывать это глупство, это только наоборот спрацоўваем. Сегодня вот у меня гаворка была про литературу, там проговорили, пачынаючы там от Пушкина, але закончили Купалом, як кажуць, и я подвёў и рассказал, что, дарэчы, что Пушкин для меня не самый больше русский письменник. Вот Пушкин наш вообще. Гоголь. Бодзя гений. Чехов. Ну и Толстой. Пушкин гениальный штукар. Гениальный ювелир верша. Калі хочаце, гениальный циркач. Але глыбіня, философия, космос, Гоголь. Бунин. Набокаў, калі мы гаворым пра тую літаратуру. Вось, бачыце, мяне ўжо туды панесла. Вяртаемся да Барыса Владзіміровича, потому что, канешне, вот я говорю, а з ім можна было і пра гэта гаварыць. Потому что людзі не закрываліся ў сваіх нейкіх чыста цехавых інтарэсах. Яны цікавіліся ўсім. Яны былі адукаваныя, яны былі духоўныя людзі. І вайна ім яшчэ это дала. Тое, што яны там побачили, то я просто ведаю, батька мой, фронтовик, 4 классы адукации. Не дала война повучиться. Но все жыццё выписывал роман-газету. Памятаете, выходила. У меня это подшивки на гарышчы, и все прочитывал. А уже не кажу, колькі часописов, там, газетов, все прочитано было. Потому что человек хотел. Война не дала. А люди хотели. И хотели людей своих, детей своих адукоўваць. И накіроўвалі, и адукоўвалі. Вот. Поэтому, конечно, это поколение уникальное этим досведом трагичным. А чаму так? Чаму яны не озлобились, не очернели? Потому что праведная война была. Бронили свое, бронили себе, бронили своих. Только праведная, коли ты боронишь свою землю, свою семью, свою бацькаўшчыну, тады и ты уздымаешься, и тебе это уздымае до высоких идеалов, и мы бачым у этом поколении наивысшие идеалы, просто якіх у нас нема на сёння. Прынамсі, вобмаль, вельмі мало. И калі хаджу по этих молодежных выставах, и думаю, а чаму вот вы гэта малюеце? А дзе тут наше мастацтва? При тым, што я абедзвюма руками за сучаснае, за пошукі нейкія, но у свой час яшчэ Барыс Забораў, які жыў у Парыжы, і это ведаў лепей, чым мы, ён сказаў, што сучаснае мастацтва як вода, разлитая по шклу. От Лиссабона до Владивостока вода по шклу разлитая однолькова. Потому что калі по зямлі, то там и травинка, и каменчики, и некая яшчарка побегла, и некий муравей. А по шклу это проблема. Это проблема, мы сами себе губляем. Чым нам японское мастацтва цікавае? Потому что яно японское. Роўна як і китайское. Калі яно адметнае, тым яно і цікавае. І калі мы ездили у свой час у Москву студэнтамі, і там праходзілі ўсесаюзныя выставы, і мы бачылі, ага, вот літоўцы, экспрэсіянізм такі, якім прафесор Гудайціс прывёз з Парыжа, ён там павучыўся,
вярнуўся на радзіму, і яны сталі все такімі цікавымі, адметнымі. А вот латышы іншыя, а вот грузіны, а вось мы. А мы не такія, як расійскае мастацтва. Асабліва графіка, яна выдзялялася адразу нашая. Вось мы развіваліся, гледзячы направа-налева, взад, уперад, але развіваліся як самастойная адзінка. А зараз гэтага развіцця я не бачу. Ну, бачите, я уже як стары разважаю, ах, вы, як кажуць, не, я просто жадаю ім думаць глыбей, думаць не камерцыйнымі інтарэсамі, зрэшты, ўсім трэба есці і апранацца, і нікуды не дзенешся. Але калі мастак пачынае творы, думае, колькі заплаціць, ці прадам, ці не прадам, так і не пачынай. І нічога не будзе. Это ўжо не твор. І Аракчеев, і компанія, ім пашчасціла таму, што дзяржава клапацілася. Былі дагавары на мастацкія выставы. З выстаў купляліся музеямі работы. У іх не было клопату. Аракчееву пракарміць 3 дзяўчат, якім трэба модна апрануцца і хорошай, былі забяспечаныя. Былі забяспечаныя. Мастакі тады вельмі хораша зараблялі. Это адна з найбольш, як кажуць, прэстыжных была прафесій, таму што маглі разоў у 10 больш зрабіць, чым інжынер. Разоў у 10, я не абгаварыўся. А часам і ў 20. Это было. І таму, калі мы паступалі, то 10-12 чалавек на месца. І пераважна мужчыны. Зараз это дзявочая прафесія. Хлопцаў няма. Добра, калі адзін зломак знойдзецца, дзяўчаты вучацца. Это факт. Я не скажу, што мне это не падае. Я ўвогуле люблю дзяўчаты, жанчыны, кабеты, паненак і пані, усіх. Іншая справа, як это атаб'ецца на мастацтве. А яно атаб'ецца. Яно атаб'ецца і стылістычна, і як хочаце, і тэматычна, і якасна. Это пры тым, што ёсць вельмі таленавітыя маладыя мастачкі. Я іх люблю і вітаю, і заўсёды гатовы спрыяць. Але сама тэндэнцыя вельмі моцна насцярожвае. Мужчыны не ідуць у гэтую прафесію. Кажу слова прафесію вельмі умоўна, таму што мастацтва – это не прафесія. Это лад жыцця, лад свядомасці тваёй. Я не займаюся прафесіяй. Я так жыву. Барыс Аракчеев так жыў. Ну, як от птушка, яна лётае, бо яна птушка, яна спявае, бо яна птушка. Рыбе не патрэбная вада. Без рыбы, без вады рыбіна не жыве. А нам патрэбна было мастацтва. Это наша сфера пражывання. Выймі нас адтуль, я не ведаю, чым бы мы займаліся ўвогуле. Я не ведаю, чым бы мы. Поэтому вось мы маем прыклад у вобразе Бориса Владимировича. Абсолютно гарманічная асоба, абсолютно натуральная, праўдзівая, дзе ніякага фальшу няма. Усё адбылося, як можна сказаць, дзякуй Богу. А тым больш на рэлігійным канале трэба не забывацца, што яшчэ і гэты чыннік вельмі важны. І вот я, напрыклад, дзякуй Богу, я ніколі не быў атэістам. Я хрысціянін, я прызнаю, я, як кажуць, не ўяўляю ўвогуле, як можна быць атэістам. Выйдзі улетку, у жнівеньскі вечар, паглядзі ў неба, якое ломіцца ад зорак, і скажы, што это вся выпадковасць. А ты тут галоўны, ты пра ўсё это ведаеш. Да ты нічога не ведаеш. І это добра. Это хораша, потому что трэба адчуваць гармонію і сябе унутры этой гармоніі, як нейкую важную частку. І калі ты пражываеш сваё жыццё у фармаце толькі свайго адведзенага часу, это адна справа. Калі ты пражываеш сваё жыццё вот этим днём, калі табе няма за што пахмяліцца, это яшчэ іншая справа. А мастак, калі ён мастак, ён пражывае сваё жыццё без пафасу,
у фармаце нацыянальнай гісторыі, як частка гэтай гісторыі. Туды і назад. Это не значит, что ты пафосно ходишь, да, я вот частка гісторыі. Просто ты натуральна жывеш сваё жыццё. І тады яно поўнае, тады яно напаўняецца, тады яно гарманічнае, і людзі цябе тады акружаюць тыя, з якімі бы ты хацеў гэтае жыццё пражываць. І Господь Бог падсылае такія знаёмствы. Ну вот, як той жа Борис Владимирович. Ці мне Господь Бог падарыў сяброўства з Барадуліным шматгадовыя. Ну, я ж зарабіў это. Это ж не выпадкова. Таму што я быў цікавы яму. І я шчаслівы быў толькі тым, што вось так адбылося. А колькі я магу такіх людзей назваць, толькі таму, што я сваёй справай, сваім светапоглядам, ну, сваім нейкім мастацкім чынам я это зарабіў. Зараз нехта зарабіў са мной быць знаёмы. Таксама хораша, таксама прыемна. Вось, і я заўсёды быў удзячны, што вот я ведаю, як да мяне ставіўся Борис Аракчеев. Ён вельмі, ну, можна сказаць, ён любіў мяне. Ну, ён, у прынцыпе, людзей любіў. Ну, ясна, што не любіў нягоднікаў, яны это не заслугоўваюць, но я заўсёды у дачыненні да сябе адчуваў вельмі высокую ступень зычлівасці. І гэта здорава, это выдатна. Дзелімся сваёй станоўчай энергіяй, калі ты можаш з некім падзяліцца, і пасля людзі будуць узгадваць, вот як я пра яго ўзгадваю, і я думаю, што ён радуецца. Да, Борис Владимирович, конечно. Так што, так і жыццё пражываем. Спадар Рыгор, мы цяпер знаходзімся ў майстэрні Барыса Аракчеева, дзе ён працаваў 50 гадоў. Што для мастака майстэрня? Усё. Это тое месца на зямлі, якое самае лепшае. Самае лепшае. Таму што дзе б мы не былі, кватэра это зусім ні пра што. То есть мы туды прыходзім пераначаваць, там паесці часам. Вось тое асяроддзе, тое энергетычнае поле, дзе мы абсалютна самі, мы такія. І мы гэтае поле ствараем сваёй. Вот 50 гадоў чалавек ствараў вось гэтую энергетыку, это ягоная энергетыка. Мы зараз у гэтай энергетыцы з вами знаходзімся. Яму тут было абсалютна утульна. Так як, ну, як нават, выбачаеце, нейкаму механізму. Ну, это не механізм, ну, але, скажем так, вот трэба тое падсілкаванне. Вось мы заўсёды прыходзім у майстэрню. У нас у майстэрні не бывае кепска настрою. Можа, ён за майстэрняй бывае, а калі ты прыходзіш, ты пачынаеш неяк, ну, і всё здорово. Это твоя планета маленькая, ты жывеш у ёй. Забяры у чалавека гэта, да, это, ну, не скажем, это камусьці і трагедыя, но это драма велізарная. Нават калі я з малой майстэрні, памятаю, пераязджаў у лепшую, то, ну, гады паўтары была ломка, таму што ў малой было ўсё, і была энергетыка, паддашка славутага. Я туды засяліўся пасля Яўгена Куліка, які там быў у 60-е гады, і ўся беларуская інтэлігенцыя напаўпадпольная, а то і падпольная, збіралася на гэтым паддашку. У мемарыяльнай літаратуры это багата пра гэта напісана. І ў 87-м годзе мяне Кулік атрымаў лепшае, а мяне туды пасялілі. І это я ганарыўся, таму што я ведаў, што за дух у этой майстэрні. Я там 18 гадоў прабыў, это 17 метраў, это маленькае. Но затое я там стварыў усё лепшае, што я стварыў. Пасля мне значна палепшылі умовы. Я туды пераехаў у голыя сцены. І пакуль я наладзіў
сваё асяроддзе, сваю энергетыку, пакуль я яе напоўніў, пакуль людзі, якія прыходзілі, напаўнялі, быў дыскамфорт пэўны. Ну, цяпер выдатна, я не магу уявіць. Это заўсёды праблема, калі ты прыязджаеш на нейкія пленэры, там вот я ездзіў багата, і это часовае нейкае месца, ты павінен там хутка нешта зрабіць, ну там зусім іншае. Там толькі кампенсуе, што это розныя людзі з розных краёў, ты кантактуеш, яны працуюць, ты працуеш, але мне ўсё роўна трэба закрыцца, я люблю адзін. Я не люблю, каб нехта там падглядваў, што ты робіш. Вот калі зраблю, вот тады глядзіце. Не таму, што я нешта хаваю, нейкія прыёмы, просто мне камфортна быць аднаму. Спадар Рыгор, вельмі хацелася б, каб вы нам пачыталі свае вершы на вось гэтую тэму мастацтва. Ну, я просто прачытаю некалькі вершаў, калі ласка, заўсёды, ну, паколькі мы пішем праграму для рэлігійнага канала, які я вельмі люблю, то ну і пачнем, я некалькі вершаў прачытаю. Менавіта я нездарма сказаў, што мастак і ну, нават не рэлігія, а вера. Тому што рэлігія, ну, рэлігія, она можа быць і фармальная рэлігія, а вось мастак і духоўнае начынне мастака, якое сягае вельмі высока, это абавязкова, без гэтага не бывае мастака. Ёсць простае шчасце упасці на юны мурог, на ўзмежжах турботаў, на ўзбочынах тлумных дарог і ў родных нябёсах душой патануць і вачыма, і роўняю стаўшы мурашцы, рамонку, траве, падумаць не страшна, што некалі ўсё ж пазаве усіх нас дадому нябесная наша айчына, і з вуснаў злятае, і чуюць мурог і мураш, ойча наш. Ну і прачытаю яшчэ адзін верш, таксама на гэтую ж тэму. Это 39-я частка маёй паэмы «Знак перасцярогі». Дзякую, ойча, што дзень гэты быў, што не пазбавіўшы вышняй апекі, ты мне дазволіў расплюшчыць павекі і пра радзіну маю не забыў. Дзякуй, што ў дні гэтым зноў я любіў, дыхаў каханнем на поўныя грудзі. Дзякуй, хлуснёю душу не забрудзіў, не ілжасведчыў, не ўкраў, не забіў. Хай сабе гразкі мой шлях і крывы, і тваёй ласкі не варты ён можа, ды нічыёй не праліў я крыві. Дзякую, Божа, за ўсе шляхі мае і раздарожжы. Дзякую, Божа, што мае дні на каханне памножыў. Дзякую, Божа, што без ніякіх заслуг і прычын лёс апранаў у святочныя строі. Дзякуй, што лепшую з лепшых жанчын ты мне паслаў міласэрнай сястрою, каб сярод хлуду, аблудаў, лайна змог я спасцігнуць у справе і слове. Ёсць апраўдальная мера адна, мера любові, каб дацярпеў я, дайшоў, далюбіў, даратавальная гэтай высновы. Дзякую, Божа, што дзень гэты быў. Дай жа мне новы. Спадар Рыгор, дзякуй вялікі. Калі б вам для энцыклапедыі беларускага мастацтва сказалі адабраць 3 творы Барыса Аракчеева, якія творы гэта былі? Ну, это трэба перагледзець найперш краявіды. Перагледзець трэба ну, дзесяткі 2, а мо болей вялікіх палотнаў, таму што ў мяне
Я іх шмат якія памятаю, але яно ў мяне злілося у такую практычна нейкую манументальную карціну, і мне трэба было б гэта перагледзець. Таму што там ён абсалютна аўтарскі. Дарэчы, і ў гэтых безумоўна, але у краявідах ён абсалютна аўтарскі краявід, дзе ён адразу пазнаецца без усякіх. Канешне, там я губляўся б 3 творы, бо хацелася б 6, 8, я губляўся б. Бо я ведаю, наколькі, як кажуць, яны шэдэвральныя, ёсць рэчы абсалютна манументальныя, паэмы, сімфоніі. І паспрабуй ты вызначыць толькі 3. Это вельмі складана. Но тое, што ён, скажам, у энцыклапедыі зарабіў 3 месцы, ён болей зарабіў, але 3 месцы ён дакладна зарабіў. Это ж адзнака. Это назаўсёды. Спадар Рыгор, дзякуй вам вялікі за размову, як заўсёды цікавую, шчырую, натхняльную і атмасферную. І вам дзякуй. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.